Іван Семенович нарадзіўся ў Луганскай вобласці. Пасля заканчэння Вялікай Айчыннай у 1946-м пайшоў у пажарную ахову. У гэтым жа годзе паступіў у Харкаўскае пажарна-тэхнічнае вучылішча. Юнак вырашыў прадоўжыць бацькоўскую справу. Семён Петрович таксама пачынаў працоўны шлях байцом гарадской пажарнай каманды, а завяршыў яго маёрам унутранай службы. Знакавым быў і шлях Івана Семеновича ад бойца до полковника, начальника отдела пожарной оховы. Самое сложное, конечно, было время – это военное и сразу послевоенное, да практически до тех пор, пока страна не стала НАТО. Это было время самое сложное. Почему? Потому что во всех отношениях не хватало кадров, не хватало грамотности кадров. Когда я сегодня смотрю на свою профессиональную жизнь, да, ну вот, пошла пожарная машина на торфяник или в какой-то населенный пункт. Я руководитель. Ушла, исчезла. Нет. Сегодня телефон в любой точке нажал, все. То есть мы из ничего делали связь. У Беларусь Іван Семенович прыехаў у 1955 годзе. Ён удзельнічаў у распрацоўцы праектаў заводаў, фабрык, электрастанцый, жывёлагадоўчых комплексаў. У 1963 годзе Іван Семенович стаў начальнікам аддзела пажарнай аховы і застаўся ім да звальнення ў адстаўку. Яго працоўная дзейнасць азначана шматлікімі ўзнагародамі і граматамі. І зараз Іван Семенович працягвае актыўна удзельнічаць у жыцці ветэранскай арганізацыі. Обстановка общая давала задачу, ставила работать. Работать для того, чтобы все решить. Павіншаваць Івана Семеновича з юбілеем прыйшлі яго калегі, члены ветэранскай арганізацыі, маладыя супрацоўнікі МНС. Сярод гасцей і міністр па надзвычайных сітуацыях Рэспублікі Беларусь Уладзімір Вашчэнка. Ён уручыў Івану Семеновичу юбілейны медаль 20 год органам и подразделениям по надзвычайных ситуациях Республики Беларусь. Те традиции, заложенные вами, работая в пожарной охране, затем в пожарной службе, конечно же, мы чтим, стараемся приумножать и на вашем опыте воспитывать сегодня армию спасателей. Члены семейной династии Иван Семенович, яго бацька и молодший брат отдали службе выратавання 108 годов. Зараз семейную справу працягвае унук Ивана Семеновича Денис.